б'емся на фронте, будем так Вот, казаць, в силу своих. как раз про фронт говоришь. Что, как там на фронте? Орки проснулись после зимней спячки? Ну, як сказаць, наколькі мне вядома, ну вось па абстаноўцы зараз, ну я не магу сказаць дакладна ўжо там Не, не як і точно, што, просто в бо общем. вось агульна адзінае, што у них як та тактыка мясавая засталася, она так і засталася. То бишь украінцы практычна трымаюцца на тым, што у них ёсць дроны, ёсць FPV-хі, таму што зараз ідзе вайна дронавая большую частку. Вось і практычна ўсе штурмы мы так называем, выбачаюсь, конечно, за мат, вось, уничтожаются дронами. Редко калі фізічна, будем так казаць, там нейкая група, ну, если, конечно, не штурмуются позиции. А так, да, актывізавались, тому что весна, я так разумею, яны чекаюць, калі спадзе павадкі розныя, калі прасохне зямля, і ўжо з'явіцца зелёнка, не выключна, што можа быць нейкі наступ з боку расіянаў, як там выказацца правільней. Вось, таму што самые такія гарачыя моманты это, конечно, Запоріжжя, но самы больш такі гэта Константинаўка зараз, это Донеччына, і Покровск. Ну, Донбас, як заўсёды гарачы, і вось. Я как разумею, Русня вось хоча полностью захапіць Донецкую область, там вот им засталося Дружківка, Краматорск, Славянск, і я думаю, ну, это маё меркаванне, і там меркаванне некаторых камандзіраў, што яшчэ наперадзе вось это кровавае пабоішча менавіта за гэтыя пункты, як Дружківка, як Краматорск і Славянск у нас яшчэ наперадзе. Ну, спадзяюся, можа, я таксама паўдзельнічаю, если, ну, будем там, калі доживем до этих момантов. Ну, а так, як бы, украінскі народ моцна трымаецца, невзіраючы на тое, што летят ракеты, б'юць па ўсім гарадам, вось, па жылым домам. Это такі маскальскі псіхалагічны тыск. Давайте мы там трохі цывільных паманструем, і запускаюць ракеты. І, ну, я думаю, ты ў навінах читаешь, бачыш. Ну, і, Так, конечно, слава бачым, да. ЗСУ, вось, слава ЗСУ, тому што ніяк украінцаў, ну, тоже трэба разумець, ресурс невялікі в адрозненне ад маскалей. Вось, і трымаць, і трымацца до сих пор так упэўнена, надзейна, ну, не кожны можа. Ёсць чаму павучыцца ва украінцаў, даже тым же натовцам, америкосам, тым же англічанам, ім ёсць чым павучыцца украінцам. Я калі не памыляюсь, ужо раней калісьці вопыт перанімалі ў них, а зараз яны ўжо перанімаюць у украінцаў. Ну так, Вось, таму таму як што ў бы... вас там самая сучасная вайна адбываецца, тэхналогіі. І ну ты можа чуў пра тое, што былі вучэнні нейкія, да, у Эстоніі там, і украінская армія, ну тыя вось прадстаўнікі, якія там былі, яны перамаглі натаўскіх вось гэтых усіх там Так, так. э, Так. Ну, вот. я табе хочу сказаць, што беларусы вось у беларускім добравольчым корпусе ў складзе 3-го армейского корпуса, это тройка, 3-й штурмавы бат, вось, ёсць група беларусаў, якія вельмі прафесійна працуюць. Ну, я себе не буду называць там прафесійна, ось, но я хочу сказаць таксама на вялікім узроўні, ось, бо хадзіць на штурмы, выконваць задачы, як раней, задачы спецыяльнага прызначення, вось, это не кожны пацягне, таму як бы у нас, дзякуй Богу, ёсць беларусы, якія могуць выконваць такія цяжкія задачы. Што І ў цябе з яны, рукой? прошу заўважыць, не носят ордены, они не кавалеры 3 орденов за мужество, как некаторые сейчас сидят там. Я думаю, ты зразумеў про каго. А што ў цябе з рукой? Как так сказать, трохи поранился. Трохі параніўся. Глядзі, каб Ну, мы ж на войне, хоць да, што-небудзь пальчик трохи засталося, там. а то калі пойдзем у Пальчик Беларусь, немножко ад цябе отляцеў. нічога не застанецца ўжо. Да, немножко пальчик отляцеў, но зашили, пришили, все добра. Шевелим пока двумя, как ёсць, так ёсць. Я просто, ну, я ўжо там не взираю на нейкія там, будем так казаць, такія, ну, я хотел сказать мелочи, но зашили, працую, все добра, жывы, ну, пытанняў няма. Да, ёсць рызыкі, хлопцы загибаюць, вось, напрыклад, 26-й год пачаўся, наших 2 хлопцы загінулі, вось такі з пазыўным Вуш, малады хлопчык, я яго добра ведаў, ён быў у нас в батальёне Волат, камандаваў ПЗРК, вось, і, на жаль, прыляцеў кап, і ён загінуў, а другі атрымаў кантузію. Таксама дзір, якога недавно хавалі, Васіль Рапіцкі, там таксама мой сябр, он, дарэчы, у мяне быў у групе калісьці пачатку вайны, і вось ён ужо пабыў ПТРК, прыкрываў нашы штурмавыя групы ў Бахмуце, когда я выходзіў там на нейкія штурмы, там, і вось і надо было нас прыкрываць, вось, а тэхнікі розныя, ўсё, і вось прайшоў час, ён пайшоў вадзіцелем, вроде бы, ну, служба, як там, ты ездзіш на хамеры, там, штосьці, кудысьці, і вось, атрымалось так, што сядзеў дрон ждун, такія дроны ёсць, якія садзяцца там на каля
каля трасаў і чакаюць, ну, праезда нейкай тэхнікі вайсковай, і наносіцца удар. Вось, і ён загінуў, выгараў там. Вось, таму як бы гэта вайна, і калі ты сюды прыходзіш, ты павінен разумець, што здесь можна загінуць. Вось, дзякуй Богу, если ты ўжо там прайшоў пэўны час і там шмат дзе пабываў, а некаторыя гібнуць і на першых задачах, даже не адчуўшы вось таго, чаго адчувае штурмавік, калі ідзе ў штурм. Вось, і слухае сваё сэрца, як яно калышацца, і які адреналін цябе пульсуе, када ты разумееш, што тут или цябе, или ты кагосьці. Ну вось глядзі, Вось. я ж чаму цябе спытаў, ты ўжо колькі гадоў там на гэтай вайне. Зараз вось горш ці лепш у параўнанні з тым, што было там год таму, 2 таму, пазіцыі, як наступаюць оркі там, як вы абараняецеся у А, цэлым, вось як ты ацэньваеш становішся? Я табе, да, по гадам прайду, прама як яно ёсць. Напрыклад, 22 год такі, пачатак вайны, былі крававыя дзеі ў Бучы, в Ірпене, калі забівалі людзей, ну, шмат чаго. Тады ж у той час, можна сказаць, і Беларусь трохі паўдзельнічала косвенна, бо з яе боку заходзілі войскі, якім Лукашенко дазволіў. Адтуль ляцелі верталёты, ракеты і шмат чаго. Потым якабы этих оркаў, ну, разагналі, атагналі, і гэта была такі год, калі вось ад малого до великого са зброёй у руках. Я памятаю у Киеве, калі там КамАЗ прыехаў, выгрузіў зброю, там все узброяюцца, простыя людзі, простыя жыхары, якія гатовы біцца вось за сваю краіну. Потым праходзіць нейкі пэўны час, ужо 23 год, уступаюць новыя тэхналогіі, з'яўляюцца ўжо больш дронаў, вось, з'яўляюцца нейкія комплексы НРК, вось, уже трохі вайна мяняецца. Вось, наступае 24 год, это год такі коррумпіраваны, таму што пачынаюцца розныя такія дрэнныя дзеі, ўжо вайна ператвараецца ў нейкі бізнес, ператвараецца ў нейкую незразумелую херню. І вось 25 год, это уже паўнавартасная такая вайна, калі ўжо на фронте 80% працуюць дроны, то бишь FPV, мавікі са скідамі, выведывательныя, таксама працуюць НРКшкі, то бишь уже большую частку выконваюць задачы яны. Вось, ну як бы вот кратенько, паверхнасна я табе прайшоў, як яно паэтапна адбывалось. Чаму год карупцыі, я так сказаў, бо ў 24 годзе Пол Каліновскага раскалоўся он за карупцыі, бо былі людзі, якія ваявалі, вось, якія ахвяравалі, там будем казаць, сваім і жыццём, і здароўем, і там і рызыкамі. Былі людзі, якія ў гэты час займались там рознымі дрэннымі справамі. Полк раскалоўся. Вось, таму як бы таких момантаў я не хачу лазіць у нейкія справы іншых там нейкіх арганізацый, бо это Украіна, і ва Украіне мы ж разумеем, што таксама прысутнічаюць розныя людзі, кожны каму вайна, каму маці родна. Вось, ну как бы на дадзены момант, вось 26 год ён пачаўся толькі. Ну як бы тэхналогіі ўсё растуць. Я думаю, что там 29 году уже роботы воевать будут. Это как в Терминаторе, судный день наступит и уже начнется там это. Будем сидеть, Вайна там, машин. піраваць. Да, война машин, паўстання. Таму як бы, да, украінская армія вельмі закрочила наперад, яна вельмі развітая. Вось, ва ўсіх тэхналогіях, ва ўсіх збраеннях, то бишь ты не толькі карыстаешься аўтаматам Калашнікова, напрыклад, как у мяне з некалькі зброяў, я не хожу с одной и той же зброей, у меня калаш, там чизетка, вось там яшчэ які-небудзь эмачка, вось, і кожны украінец, ну, на дадзены момант валодае там ад 5 зброямі, можа страляць любой зброі, вось, выконваць любыя задачы, ён можа летаць на дроне на любой катэгорыі дронаў, і, ну, то бишь універсальнасць такі ваяр, які, конечно же, там, я так разумею, Трамп трохі казліўся, таму што пабачыў, што украінцы вельмі добра развіваюцца в этом накірунку, дык его начало там штармавіць, дык ён, вось, уже і переговоры перестаў праводзіць, і Зеленского тролліць, ну, не зараз, а вось, што тады было. Таму сапраўды на вот 26 год і украінская армія стала вельмі развітай і крутой, вось, і яе ёсць чаму павучыцца. Што будзе далей, я не магу сказаць, бо русня ж таксама на месцы не стаіць, яны таксама выкарыстоўваюць дроны, і у чым справа, ім вельмі добра дапамагаюць Кітай, таму што у них практычна ўсё кітайскае. Ось гэты вот, если бы кітайцы как-то там пераглядзелі свае погляды і штосьці змянілі бы, Рашка бы уже так жахнулась бы конкретно. Вось, но на жаль, вось. Ну і я так разумею, яны апошнім часам выкарыстоўвалі боеприпасы Северной Кореі, якія вельмі дрэнна працуюць, там з десятак мін разрываецца толькі 2 ці 3. Вось, якасць. Самі северкарейцы уже не удзельнічаюць, бо былі тут моменты такія, калі там Кім Чен Ын закидывал сваіх і под Харьковом там брали в полон, там кагосьці забівалі. Я бачыў пленного корейца і мёртвых бачыў. Ось, конечно. Таму як бы Рашка в этом, ну, зрабіць ракету за 5 мільёнаў мозгоў шмат не трэба, калі ёсць грошы. Ну і ресурс, у них ёсць нейкі ресурс, но бачыш, яны не могуць за колькі уже за 4 года даже взять Донбасс. Вось, это аб чымсьці кажа, это кажа о профессионализме украинской армии и об идиотах, генералах, сидящих там в Рашке.
добра, я лічу, што апошні крок гэта будзе, калі роботы ваююць з роботамі і роботы кіруюць там сядзяць, кіруюць дрон. Да, Зеленскі будзе І роботы свайго роботаў робота. вырабляюць. Таму так, вось. Ну, а добраахвотніцкая ўжо тэма менавіта тых беларусаў, якія ва ўкраіне ваююць там ці дапамагаюць валанцёркам. Ну, гэта ж тоже розныя гісторыі. Беларусы, якія на фронте ваююць, у них сваё. Тыя, хто нейк ужо, будзем так казаць, па нейкім абставінам адышлі, у них сваё. У нас, па сутнасці, такіх какихсьці праблемаў няма. Вось, такіх ужо сур'ёзных там ці штосьці. Адзінае толькі, што, да, легалізацыя, гэта такое резінавае пытанне, якое, ну, я думаю, касаецца ўсіх там, хто в эміграцыі, які ў Польшы. Ну, Польша складаней, ва Ўкраіне, конечно, цяжэй. Вось, с этими ўсімі посвідкамі, легалізацыямі. Ну, вроде бы, як бы, Ну, глядзі, з легалізацыі. Вось ты паваяваў там, так, а потым там, ну, штосьці стала, ты сышоў там, ці цябе выгналі, і, ну, што ты будзеш рабіць? Калі Еўропа, ну, кажа, што ты пагроза нацыянальнай бяспекі, і цябе туды не прымаюць, а Украіна, ну, ты ж ужо не змагаешься, што тады будзе? Не, ну чаму? Можна падацца ў ДМС. Я, напрыклад, падрыхтаваў пачку паперу і падамся, таму што у мяне якобы па заканадаўству Украіны мяне ўсё ёсць неабходнае дзеля таго, чтобы там даже атрымаць пашпарт Украіны. Вось зараз чакаю УБД, учаснік баявых дзей, бо я до сих пор не атрымаў. Вось там блакировали определенные люди, каб я не атрымаў. Вось в полке Каліновскага. Вось там нейк, ну, рабілі так, што там неугодныя не атрымлівалі, а тыя, хто там ерундой займаўся, паатрымлівалі. Вось, і ўжо УБД у мяне ж ёсць дзяржаўныя ўзнагароды за параненне, таксама за цяжкія параненні, у мяне 3 цяжкіх паранення, вось, там, из-за которых я трохі там лишыўся часціны рэобер, там часткі лёгкага, ну, тут в грудь там позалеталі пулі, усяго, карацей, шмат. І як бы это таксама ўплывае. І я ведаю, што некаторыя нашы хлопцы пашпарты паатрымлівалі украінскія, но пакуль у цябе вайсковы квіточак, ты легалізаваны. І ты, калі звальняешься, вайсковы у цябе застаецца. І ты якобы па яму можаш жыць, і, напрыклад, я атрымаў картку ў банке по вайсковому квітку. Это твой, як кажуць, документ. Зараз, ну, конечно, хотелось нейкую посвідку. Ну, над этим працуюць, будем так казаць, тыя, хто дапамагае нам, там, беларускаму добровольчаму корпусу і там астатнім беларусам в этом накірунку. Я не думаю, что там нейкія ўжо будуць праблемы, потому что я так хочу сказать, ёсць беларусы, якія Украіну любяць больш, чым некаторыя украінцы, якія пазбегалі і пачатку войны за мяжу. І іх уже назваць украінцамі не... Ну, ось, а беларусы, ну, б'юцца. Хто б'ецца, хто тиктоки пішаць. А глядзі, беларусаў стала больш ці менш добраахвотнікаў з тым, што вось ты бачыў у прашэдшыя гады? Менш, вельмі менш. Ну, па-першае, загінула. Надо ж улічваць тое, што людзі гінуць. Ось, бо, напрыклад, у 2025 годзе мы згубілі 14 чалавек. З них 3 дзяўчынкі. Назваць я не магу, 2 вядомыя, трэцюю, ну, зачыненая не трэба. Не, я ж просто што казаў, што ці больш беларусаў ідзе ў добраахвотнікі новых? Я вось кажу, вось, да, загінулі. І тыя, хто паатрымліваў паранення. То бишь, калі ты атрымліваеш паранення, хтосьці, как ты сказаць, псіхіка ж у кожнага по-рознаму, і хтосьці там, напрыклад, уже разумее, все, з мяне хопіць, я з'язджаю, там, з мяне хопіць, хтосьці расчараваўся ў чымсьці. Вось, хтосьці думаў, што вось будзе беларуская вызвольная армія, там, вот, напрыклад, как с полком Каліновскага. Усе надеяліся, думалі, штосьці будзе, а тут раз, два, три коррупцыянеры устроілі там такой верхал, што... А зараз ён ці існуе гэты полк? Ён існуе, ну, як, ну, ён ёсць, якобы, там, можа, чалавек 15-20 формально, да? ёсць. Да, формально, тому что это типа, ну, як так сказать, полк Каліновского стварали для вось нейкай палітычнай там помахать. Это боевым подрозділам, они выезжали там чисто на нас, отморозков, которые ходили в штурм и бились, вось, потому что такая ситуация, у нас все пораненные, контужены, а у них все целенькие. И там в политику гуляют, там то Тихановскую подтрымлівают, то Тихановскую не подтрымлівают, то с Поздняком, и ты таки на фронте сидишь и думаешь, что там отбывается. Вось, что там, то машины не доедут. Ну и вельмі шмат хто расчараваўся, и менш людей как бы, ну, стало ехать и воевать, потому что, ну, тоже трэба разуметь. Я хотел бы вось подкрэсліць одно, что если ты, калі у тебя ёсць нейкая там беларуская армия, там, напрыклад, у тебя ёсць беларускі батальон, вось сапраўдны батальон, там 300-400 человек, но ты не пойдешь у Беларусь ніяк, ну, если ты туды пачнешь воевать, то бишь ты уже будешь агрессором, ты туды зайшоў. Ты не сможешь объяснить грамадству,
что мы идем домой. Вот если Лукашенко отправит свои войски в Украину и яны перешагнуть мяжу, тогда мы маем право заходить в Беларусь, потому что яны уже лічуцца агрэсарамі. И вот эти все сказки о тым, что ой, мы приехали в Украину, а там по Беларусі мы не працуем, там штосьці, ну, спадарства, вы павінны разумець, что ну так это не працуе. Вось. Таму шмат хто расчараваўся, что ой, не наша вайна Украины, там или штосьці іншае. Так, вельмі шмат кажуць, мне вось крытыкі шмат пролетае. Кажуць, чаго вы туды ў гэтую Украіну ідзеце? Калі вы хочаце вызваляць Беларусь, дык рабіце вызваленчую армію там дзесьці ў Еўропе, там яшчэ дзе-небудзь. А няма статусу, як гэта зрабіць? Вось толькі там прапіхваюць гэты закон аб інтэрвенцыі. Тады, можа быць, потым, магчыма, будзе тэарэтычна, калі дазволіць Еўропа, а Еўропа не вельмі жадае. Дык вось, яны кажуць, навошта там ісці? Я ім спрабую раз'ясніць тое, што ну, без вольнай Украіны, калі Пуцін там пераможа, не можа быць вольнай Беларусі. Гэта дакладна. Ну, якая можа быць вольная Беларусь, калі яе зломіць Пуцін? Такое могут только казаць цыкуны, чтоб сидеть в Европе и никуда не вылазить. А добра, раз мы приехали в Украину, а чего вы приехали в Европу? Чему там не организовываете? Польша ніколі ў жыцці, глядите, я приведу ряд прикладов. Например, Украина — это то место, где ты приехал, ты можешь пройти вельми цудоўнае обучение и самое главное практику. Ты можешь своими руками, своим автоматом застрелить оккупант. В Польше у тебя такого не будет, и в Литве у тебя такого не будет. Литва из Польши или іншай державы тебе не предоставит зброю и полигоны. Это вельми дорого. Это тут ты там трофеев набрал и можешь там тренироваться, все, то бишь тут больше магчымасцяў развиваться в вайсковым накірунку. И больше скажу, планаваць сапраўдныя боевые задачи, якія для тебе потом спотребятся, ну, тое планаванне спотребится для боевой опыт. Беларуси. Да, рыхтаваць воинов. Реальный. Да, закаленных воинов. Вот мы прошли огонь, воду и там бахмутские мясорубки. А в Европе, ну, створишь ты армию, ну, будешь ходить строем песни спевать. Ну, там приедет Кабанчук каким-нибудь. Страйкбол. Да, страйкбол — это не война. Мина разорвется, и ты обсеришься. Я же скажу, что вот, ну, это какая-то глупость вот такую херню нести. Просто несут или трусы, цыкуны, или глупые люди. Вот если в Польше почнется война, захоча Лукашенко напасти, и там нечто там зробить нейкое войско белорусское, тогда магчыма. Или в Литве, например. Но такого ніколі ў жыцці не будет. Ты повинен набираться конкретного опыта менавіта там, где это, ну, где есть магчымасць. Тут есть магчымасць. Там, например, ты пришел у беларускі добровольчий корпус, які зараз, ну, ён і у ГУРы есть, Галоўнае управление разведки, ну, и у третьем армейском корпусе, третий штурмовой. Ты проходишь БЗВП, ты выучаешься, ты стреляешь каждый день на полигоне с сапраўднай зброей, ты працуешь с розной зброей, психологично тебе рыхтуюсь, ты летаешь сам на дроне, ты закладываешь сам выбухов, ты сам все сам робишь. То бишь через 2-3 месяца ты уже нейкі вайсковы. Потом у тебе идут боевые задачи, ты их выконываешь, ты бачишь кроў, смерть, слезы, кишки, мозги, психологично это тебе закаливает. Ну, кого як. Потом ты потрохи починаешь там, ну, если у тебя ты сапраўды там шчыра, там хочешь нейк там командиром, штось, ну, проявляешь себя как там нейкое планаванне, як лепш зайсці, а як лепш адпрацаваць, вось, и глядишь там годик-два, и у тебя уже есть боевой опыт. То бишь, как только спотребится резко взять зброю у руки, вот ты ляжешь дома, тебе потелили, вулкалак, алё, идем в Беларусь, час сбору 1,5 годины. Я отказываю плюс, через 1,5 годины у меня боевой заплечник, у меня все есть для працы и уничтожать ворога. Мне не надо тренироваться, я уже готов. Вось. А вот эти в Европе каркуны, они, ну, выстрелят один раз, и треба ввязаться в бой, и они не зразумеют даже, как его вести, этот бой, как его планировать, как зайти, как это грамотно зрабіць. Вось. Я не супраць, конечно, если там поляки дозволили нешта рабіць, калі ласка. Но я ще раз скажу, Украина якраз тая краіна, у якой больш магчымасцяў навучыцца воевать и приобрести нейкі боевой досвед. Нормальный боевой досвед не только там в неких штурмах, пехотах и штосьці. И у дроновых, и у там, и в НРКшках, роботах, да во всех, медицина, ну, потому что это вельми важно. Здесь ты все можешь атрымаць на практице даже. Тут простые люди, я кажу, у мяне были медики белорусы, один загинул у 23-м годе, царство небесное, я вельми яго любил, он меня ратаваў, вось, один загинул у 25-м годе. Ну, это хлопчики, ну, яны обучились, у них была практика, яны первоклассные, ну, яны вытащат любого чувака с того света получше, чем какой-нибудь образованный хирург, те образованный реаниматолог какой-нибудь польской больницы. Вось. Там, наприклад, тому что их так научили, тому что яны были в бою, яны бачили, как люди помирают, яны, ну, то бишь, это немножко по-іншому. Тому казать, не наша война. Ты можешь сидеть у Польши, на Польшу нападут и сказать, ой, а это не наша война. Вось. А поляки могут сказать, а ну пошли вон белорусы. Лукашенко это не наша тема, сами разбирайтесь. Это так само может прогучать. Вось. Это просто, ну, в Польше хорошо сидеть, жопу греть. Ну, я не хочу там образить никого, вось, конечно. Вось. Но
там не наша, ну я бараню Украіну, тому що українці наші сусіди. Вось у нас з українцями мова однолькова, ми друг друга все розуміємо. Вось і не забувайте, що Московія ворог не тільки для України, але і для Білорусі, і для Польщі, і для Литві, шмат для кого. Поки Путін, Кремль і всі от ці імперіалісти там сидять, це Для Україна ўсіх ворог вакол фактично. расійскай мяжы. Да, вось і здесь подзяляць хто які, ну калі у цябе здарыцца гора у суседа, ты ж пойдзеш яму дапамагаць, і это вельмі дрэнна, калі кажуць. Я разумею, што там хтосьці фізычна не можа, хтосьці там, ну людзі ж розныя бываюць, ну можна і по-іншаму дапамагаць. Я там не заклікаю асоба там, што вось ай там купляйте машины, все для беларусаў, потому что на жаль з карумпіраванымі всякімі здесь разборкамі вельмі шмат з'явілось там розных абманшчыкаў і ўсяго. Вось хоць і у нас да ёсць патрэбы, мы неяк спрабуем самі справіцца ўсё, но Вось, яны, да патрэб. конечно же, Я цябе пераб'ю, але глядзі, некалькі месяцаў таму назначылі прадстаўніка ад офіса Святланы Ціхановскай. Я чуў такое, што яны кажуць, ну трэба разабрацца, высветліць, якія ёсць там праблемы, што увогуле патрэбна беларусам в Украіне, там добраахвотнікам в Украіне. Вось прайшло колькі часу, ці што змянілася, як яны сябе паводзяць, яны цікавяцца ўвогуле вообще, што вам там трэба, ці бачылі вы гэтых вот прадстаўнікоў, ці іх прадстаўнікоў. Я просто докладно не ведаю, хто там прадстаўнікі, с нами ніхто не Шаціліна, некая Шаціліна. Ну да, есть, да, Шаціліна ёсць, а так они все хаваюцца. Я могу один из прыкладаў прывесці вот этих так званых ліповых прадстаўнікоў. У 25-м годзе 20 сакавіка некая іхняя там движуха была в Киеве. Лебедька был, там Зазулинские, там Кабанчуки, Губаревич, этот мешок вось, ну вся эта свора, и они приехали вельмі тихенько, каб только не ведали добраахвотнікі, якобы вырашаць пытанне добраахвотнікаў. Нам эту информацию слили, вось мы мобилизовали белорусских штурмовиков, вось на жаль мы туда не смогли, там шмат приехал, у нас приехало человек 30, там ну шмат приехало. Вось они, конечно, приохренели, калі мы туды зайшли. Там был командир спецподроздела 15-14 Андрей Бессмертный, и я на той час был як прадстаўнік беларускага батальона Волок. И разом со своими хлопцами, з якімі я воевал, и там прайшоў такі добры шлях, ну ты хто стаўся ў жывых, ну усіх наших. Вось мы туды зарулілі, я конечно, я Лебедькі запытаў там усім, ну скажите, вот вы приехали прадстаўляць наши інтарэсы, некія пытанні, а чаму вы нас не уведомили, а чаму вы тут, ну і я запытую, а вы ведаеце, якія у нас праблемы? Лебедька маўчыць, ён не ведае, якія у нас праблемы. Я запытаў, там депутат еще сидел, кажу, а вы, пане депутат, ведаеце, якія праблемы у беларусаў зараз? Он таксама не ведае, потому что они там собрались, там я не ведаю, командир полка так званый Кит такой, тот вообще убежал, он побачыў, что мы приехали, зразумеў, что зараз ну будзе хреново, и он тихенько смыўся, почакаў, пока мы сыдзем, и потом только вернулся. А все остатние сидели, просто тупо молчали. Ко мне один и только кто подышоў, это был Денис Садовский с БХД, нешта потягнул руку, там выбач. Я кажу, вы такие хитрые люди, вы поприезжали вырашать наши проблемы, у нас никто не спросил, какие у нас проблемы с документами, те что, вы на нас что-то там контуженные, не контуженные, вы пришли в войсковой форме, а в чем мы повинны были прийти? В трусиках и тапочках. Ну и все, як бы Лебедька там трохи побледнел, бо как бы, ну мы ж можем и поразмаўляць по-іншаму. Я украинцев попросил, я им просто сказал, что шановные сябры, там пани депутаты, там Подоляк потом пришел, вось, что это не тыя люди, они не представляют наши интересы. Вось ёсць хлопцы здесь усе, вот у нас ёсць рад праблемаў, ну не сур'ёзных, но праблемаў, якія могуць вырашыцца. У нас ёсць там, напрыклад, Хелен Менская, якая там дапамагае ў вырашэнні пытанняў, патронажная служба беларускага добровольчего корпуса, якія шмат чаго зрабілі. Гэтыя люди, они там где-то в Польше, вырашили, или в Литве, я не ведаю, что мы здесь будем вырашать проблемы добраахвотнікаў, и при этом даже не спросили у добраахвотнікаў, якія проблемы. Они спросили только у Кабанчука, я не ведаю, с чего взяли, что он добраахвотнік, он не ведае аўтамат с якого боку трымаць. Ці у того же Кита, который зараз под следством, потому что он коррупционер, потому что разворовали пол Калиновского, развалили столько людей, такую вялізную организацию. У кого там запыт? Вы спросите у тых хлопцаў, якія воююць. Ну и, естественно, выказался командир 15-14 Бессмертный, где так само подчеркнул, что мы не признаем Светлану Тихановскую, ее представников, потому что, ну, мы воюем. Тут еще чим сябра ситуация, что в початку войны, 22-23 год, офис Тихановской называл Путина мудрым политиком, и нас, можно сказать, ну, лечили какими-то нацистами, там, дурачками, там, вось, там, это, а потом переобулись в полете. Резко им потребовались добраахвотнікі, резко им там штось. Поэтому яны ничего не робят. Шацілін — это ввогуле отдельная история, у нее коррумпированная семейка, яны там
займались махлярством, плюс чалавек, які ўжо даўно жыве ва ўкраіне, я не ведаю, яна беларуска, хто яна, са мной яна не спілкавалась ні разу, яна не выходзіла на сувязь, там типа Дзяніс, скажы там што у вас як, вось, не ведаю, ці з астатнімі яна выходзіла, ну я шмат камандзіраў ведаю, спілкуюсь, у них просто ў чым сітуацыя, як мне хтосьці распавядаў, што вось они там с кем-то как-то вышли были там на сувязь с каким-то хлопчиком, и типа вот надо, чтобы ты там в интервью сказал, что вот мы там со Светланой Тихановской помогаем, вот у них сразу, они даже допомогчи не поспели, а они уже кричат, чтобы кто-то что-то сказал. Но он их послал в дупу и прекратил все розные размовы. Вось, здесь вырашаецца пытанне як. Ёсць беларускія добраахвотнікі, да, яны раскіданыя дзесьці, кто в легионах, в ГУРах, кто в третьем армейском корпусе, то где, по розным украінскім, будем так казаць, подраздзялень. Ёсць валанцёры, якія нам, ну, большую частку з пачатку вайны дапамагаюць. Вось, гэта Хелен Менская, гэта Алена Жаркевич, яна шмат машинаў прыганяла, там таксама спадар Алесь Францкевич, таксама ж прымае удзел там у некаторых мерапрыемствах, дзесьці і за нас скажа штосьці, і дапамагае, і музей адчыніў памяці беларускім добраахвотнікам. Зянон Станіславович, ты казаў, што дапамагаў. Да, і Зянон Станіславович, таму што Вольная Беларусь перадавала шмат чаго, і Зянон нас заўсёды наведаў у шпіталі. Дарэчы, адзіны чалавек, які з палітычнай движухи беларускай. А хто яшчэ вам дапамагаў? Вось, прыехаў у Бахмут. Я памятаю, спадар Усов, Зенон Пазняк приехали в Бахмут, когда туда вагнера уже зайшли. Вось, и уже были городские бои, и тут раз Пазняк в Бахмуте. В бронежилете, в каске. Это, конечно, было жестко. Зенону респект. Ну, и он там приезжал, я памятаю, я в шпиталі лежал, у меня уже было 3-е поранение, у меня был такий психологично тяжкий стан, бо я там хлопцев згубил, яны там помирали на руках, я так пока все это переваривал. И один хлопчик у нас лежал при смерти, у него было все разорвано. Я памятаю, Зенон пришел, там что-то нам распавёў, нейк настрой подняўся, мы потым пайшлі к тому хлопчику в реанимацию. Вось, и он, дарэчы, калі уже у себя пришел, таки кажа, что ко мне Пазняк приходил, я да, мы проводили Зенона Станіславовича. Ой, я с ним не сфоткался, я кажу, ну, будзе час, сфотографуешься. Спадарня Наталья Радина таксама нам дапамагала, я памятаю, она приезжала в Украину, мы з ёй размаўлялі, яна, дарэчы, добрую дапамогу организовала. Вось, я, можа, кагосьці могу забыть, вось, ну, а так, в основном, наши беларусы, якія там в Бельгии, в Варшаве, в Германии, ну, просто люди, беларускія пенсионеры, якія таксама нам дапамагаюць. Беларусы з Эстоніі. Я думаю, что там зразумеюць, про кого я кажу. Вось. Беларусы з Эстоніі дапамагаюць вам? Я вот не ведаю наконт Таму што беларусаў просто Эстоніі. я ведаю аднаго беларуса, які вось в Эстоніі жыве. Вось, я з ім нават рабіў размову калісьці там у восені. Вот, і ён кажа, што ўжо ездзіць там некалькі часу таксама машыны якіясьці там пераганяе. Но ён больш такой не ваенную, а грамадзянскую, гуманітарную дапамогу. Ну, І не толькі магчыма, ён, а магчыма. таксама іншыя эстонцы. Не, ну магчыма, ну Украіне ўсе дапамагаюць. Вось, ну таму як бы Ну, вот зараз я звяртаўся Я даже таксама вось такую новасць дапамогай. бачыў, што нейкі Да, там чэмпіён, спартсмен якісьці там ці навуковец атрымаў прэмію, і ён гэту прэмію, ну яна невялічкая, там можа пару тысяч даляраў, ён яе пералічыў на дапамогу Украіне. Ну вось я так звяртаўся за дапамогай. Ну былі у нас там багі падарвалась на міне, хлопцы жывыя, дзякуй Богу, но багі разорвала, то что ТМ-очка там 6 кг траціла, і як бы это вельмі магутна. І мы збіраем багі, тому што з багі, ну, прасцей працаваць, ад дронов смывацца, ўсё, і вось нам, ну, на жаль, мы не выцягивали, я звярнуўся з відосикам, ну ты бачыў, можа, на маім канале. Да. Это была каталіцкая Пасха, і шмат беларусаў адгукнулась і писали мне, як дапамагчы, і ўсё. Вось, і зараз там хтосьці нам даже машины панабываў, калі я не помыляюсь, Алесь Юрась Меляшкевич таксама нам, будем так казаць, звярнуўся і хоча дапамагчы, ну і вось зараз там дапамагае. Усіх не буду уже называть, бо тут калі пачнеш... Так, ты мяне папярэдзіў, таму што я вось жадаў ну, спытаць табе, а якая ж патрэбна ўвогуле дапамога? Калі вось кажуць, там трэба дапамагаць добраахвотнікам, дапамагаць, што вам увогуле вось трэба больш за ўсё? Скажы, каб пачулі, і можа хтосьці дапамог яшчэ. У нас асноўнае, будем так казаць, упоры там машины, тому что машины, пикапы, я думаю, усе, хто прайшоў вайну і хто зараз там в Літве, в Польше, былыя добраахвотнікі, яны ведаюць, што заўсёды пытанне з машинами, тому что прыфронтавыя дарогі это вообще жара. Яны ламаюцца, зараз дроны дзе-то толкуюць, і ремонты. Я б не сказаў, што зараз гарыць, бо дзякуй беларусам, якія там нам дапамаглі, задонатілі, і мы ўжо частку машину отремонтавалі, справаздача ёсць
на інстаграме на канале беларускага добравольчага корпуса, там даецца справаздача, потому что я зараз нахожусь БДК, до нас долучаются и другие беларусы потихонечку. Ну и будем так казать, такие ёсць такие патрэбы, як вот, напрыклад, FPV детектор нам вось недавно подогнали, добрый такі, вось зараз яшчэ там павінны нам закупіць і пераслаць. Вось, а так асноўнае гэта машины, потому что машины вельмі ламаюцца, і дай бог там прилетит дрон растаўчэ. Ну и баги, бо на баги ты выконваешь боевые задачи в основном. Это просто выбраться с машины, если дрон летит, это одна ситуация. Прыгнуть с баги, это другая. Баги оперативно подвозят некие там, калі что, боеприпасы там, и мы на баги еще збираем. Ну а так, як бы у нас открыта баночка там, вось, у меня есть на моем канале, у нас там нема нейкой там определенной суммы, калі у кого есть жадание, то и там закидывая, вось, справаздачу мы робим, вось, если у нас есть пораненные и тяжко пораненные, потребна там допомога, естественно, мы потым ужо, якія у нас есть гроши, накіруем на реабилитацию и на допомоги, потому что трэба разуметь, что лечение таксама зараз и леки, все это, калі потребна там накіраваць в Польшу на лечение, ці штосьці. Ну, Так, вот это добра. вот больше основное. Усе спасылкі на рахункі будуць у апісанні, таму калі вы можаце штосьці Так. там заданаціць, то гэта рабіце. А вось, Да, гэта я добрае пытанне. отказываю своей головой, калі что. Так, добрае пытанне наконт вайны, але і ёсць яшчэ адно вельмі важнае. Як там справа ідзе з рэформай маладога фронту? Ці яна пачалася, ці яна яшчэ не пачалася, а калі і пачалася, то на якой стадыі яна зараз знаходзіцца? С реформами у нас, на жаль, трошки все супынілася по некалькім причинам, что зараз тыя люди, якія в организации, у тым ліку і я, ну мы все по фронтах, кто-то зараз ввогуле на боевых задачах выконваюць боевые задачи, на позициях. Вось, ситуация у тым, что чтобы нам неяк ужо пачаць і скончыць, нам трэба организовывать з'езд, потому что мы не можем на неких дистанциях аб чымсьці дамаўляцца і штосьці там реформировать, пераправлять, перарабляць. Я не могу докладно сказать, калі мы поставим кропочку с реформами в маладым фронте, потому что, ну, на жаль, вось такая ситуация. Вось, но будем стараться як мага хутчэй, калі я уже смогу, можа, приехать у нейкую Польшу ці в Літую, где я смогу там подтянуть уже больше людей наших, бо таксама ж там знаходится. И мы сможем провести з'езд, бо в Украине з'езд мы не сможем провести, бо ты ж разумеешь, сюда складана заехать некоторым. Вось, и тады ўжо нешта, конечно, зменится. Потому что нам тоже трэба трохи гулять на політычным поле, бо пакуль мы воюем, я не заўсёды там вникаю в эти координационные рады, там выборы, бо я тут этим занят, тем. Та зараз пока лякуюся, там штосьці читаю, этот весь каламбур. Ось, таму трэба, чтоб наши уже прадстаўнікі і люди уже пачалі дзеяць, і мы будем намагацца хутчэй зрабіць рэформы ўнутры арганізацыі. Ну так, да. У пачатку траўня будзе з'езд беларусаў сусвета, напрыканцы там можа 21 там 10 так траўня будзе вось гэтыя выборы у координацыйную раду. А что ты думаешь по координацыйнай радзе? Ну увогуле, что это гэта, будем так Гэта казаць, лайно. полезно, не полезно? Я просто не могу зразумець, что это такое, зачем оно глядзі. патрэбна. Яно столькі існавала, і нічога от этого не змянилось. Просто кубки людей, особливо там, как это, прошу зауважить, там Латушка, потом его дочка идет, Яна Латушка, всю семейку протянул, как Лукашенко. Той же Моряков тоже, и жену, и сынов, и детей, всех. Я просто в ахрені. І саме цікаво, що это ж рада уже была, і я нічого не бачу, а що рада зробила ось попередние годы. Вот что там было? Что, Ось в Польше глядзі. всем легализацию дали? Я щось не ведаю. Там в Литве, прости, белорусам стало жить? Не ведаю. В Украине что-то изменилось? Нет. Лукашенко боится кого-то? Да, он на них болта ложил, он них никого не боится. Что Глядзі, это, як это? Для мяне вось гэтае пытанне таксама было такое вельмі важкае, і таму учора, якраз калі мы з табой дамаўляліся, вось у той час, каб паразмаўляць сёння, адбываўся стрым на канале Маргінез, можа ты чуў пра такі канал, ёсць ён невялічкі, там каля 400-500 можа падпісантаў. Вось, але там бываюць цікавыя людзі. І учора да Маргінеза зайшла Ліза Пракопчык. Гэта чалавек, які там ужо шмат часу, не першае скліканне, наколькі я ведаю. Вось, і я запытаў яе таксама вось то, што і ты зараз кажаш. Што зрабіла Координацыйная рада за 5 гадоў свайго існавання для простых беларусаў? І другое, чаму яны адмаўляюцца праводзіць вось гэтыя выбары, так, галасавання на незалежнай платформе, якая адпавядае ўсім еўрапейскім стандартам бяспекі і прыватнасці там і ўсяго іншага. Што кажуць там эстонская iVoting или там што-небудзь іншае? Не платформа Лібера. Вось. Знаеш, што яна адказала? Наконт платформ, ну, яна кажа, што
што да я вообще не ведаю нічога такога ўвогуле пра гэтыя платформы, што гэта такое. Вось, а пра 5 гадоў кажа, што ну вы ж разумееце, каардынацыйная рада і там офіс Ціхановскай гэта не адзінае кодла, як вы там сабе вось уяўляеце, што мы там усе разам працуем, што там зверху хтосьці сказал і все есть і ўсё, і пайшлі працаваць. Не, говорит, там кожны супраць адзін аднаго, і там трэба дамаўляцца там і такое рабіць. І яшчэ да таго, а хто такія простыя беларусы? Вось такое пытанне. І мне прыйшлось пісаць і паясняць сваю думку, што я разумею пад простымі беларусамі, што ну я кажу, што простыя беларусы не палітычныя актывісты, не палітыкі, не людзі там з фейсбучнай бурбалкі, якія жывуць вось гэтым, якія ведаюць усе навіны, якія наглядаюць вось за тым, што адбываецца там, да, усё гэта ведаюць, у палітыкі жывуць там ці грамадзянскія актывісты, а простыя беларусы. Вось чалавек з'ехаў там, і вось ён працуе і глядзіць так, што там адбываецца, калі мы вернемся дадому, там ці калі Лукашэнку скінуць, ці што ўвогуле адбываецца ў беларускай палітыкі, чым там жыве дыаспара. Ну так, трошкі. Вось для такіх. Ну і яна што змагла сказаць, што кажа, ну мы вельмі шмат там некалькі гадоў працавалі, каб палегчыць прабыванне ў Польшы там студэнтам, там каб прасцей было рэгістравацца, там штосьці такое. То бок, ну яна адказала, наколькі гэта важна і наколькі гэта ну мае якуюсьці вагу і наколькі гэта рэальна, я казаць не магу. Это трэба гугліць і глядзець, ну і з людзьмі размаўляць, што яны скажуць. Ці гэта на паперы толькі, ці гэта ў рэальным жыцці вагу нейкую маюць. Но яны адказалі. Вось, я размаўляў з чальцамі, з сябрамі каардынацыйнай рады, з Сергеем Петрухінам і з Александром Навуковічам, якія ну былі і ёсць зараз яшчэ вось гэтай рады. Ну я кажу, вось што, чаго вы там дабілись? Вось вы ў каардынацыйнай радзе былі, што там адбываецца? Адзінае, што яны сказалі, мы пабачылі, як гэта працуе. Першае. Астатняе гэта так. А першае справа ў тым, што калі мы звернемся да платформ, з чаго я пачынаў, што праблема каардынацыйнай рады ў тым, што першае туды выбрацца, туды попасці не так лёгка. Там адбываюцца, ну, могуць адбыцца фальсіфікацыі і, скажем так, фильтры там ёсць. А другое, калі ты туда патрапіш, то ну гэта яшчэ не азначае, што ты там зможаш зрабіць усё, што пажадаеш. Што гэтая рада існуе для таго, для чаго існуе і палатка так званая вось у Беларусі, якая. Лукашенко патрэбна рабіць, легалізаваць вось свае рашэнні, якія ён у адміністрацыі прэзідэнта так званага, да, узурпатара робіць. Калі ён проста выйдзе там куды-небудзь там на балкон і скажа, я сказаў вось прэзідэнцкі указ, робім вось так. Ну, яму скажуць, што ты дыктатар, ты узурпатар, ну, так не трэба, трэба там радзіцца з народам, штосьці вырашаць. А так ён как бы, ну, і гэта і не ён увогуле. З адміністрацыі спускаюць гэтыя паперы, яны там усё, што трэба, падмахнулі, і як бы гэта народ зрабіў, таму што абіраюць туды з народа, там, па акругам і гэтак далей. Вось то же самае і тут. Камусьці трэба легалізоўваць, наколькі я разумею, нейкія пытанні, і для гэтага ўсё існуе, ну і бабкі таксама. На гэта выдзяляюцца бабкі. Вось. Можа, я ў чымсьці не праў, але вось я лічу так. Думаю, што якраз такі правільна і лічыш, таму што я з кім толькі не размаўляў, тымі, хто ў Польшы, в Літуве, ніхто, ну, нічога не мог так дакладна сказаць, што вот, каардынацыйная рада, там, напрыклад, зрабіла так і так, што мы цяпер вось там можам там вучыцца, ці тая ж, што там Прокопчык это сказала. Нічога гэтага няма. Это все на паперы хутчэй за ўсё. І, ну, какая-то палітычная видимость, ну, грошы, там, как этот, поехал Лебедька в Іспанію, вот там нас там сустрэлі, а вот вы ведаеце, што іспанцы там даюць у фонд палітвязняў. Дык вы ж туды і ездзіце, каб вам у фонд палітвязняў далі. Вось, вы ж ні адной справаздачы за ўвесь час не зрабілі, там, што, куды патрацілі, як. Вось, і, канешне, я не разумею, што ў этой каардынацыйнай радзе які толк есть. Просто ісці, парисоваться, ну, можа, там, я не ведаю, які грант залупіць. Вось, но я адзінае, што я хочу сказаць, как я вось, ну, зразумеў, на нейкі ўплыв на рэжым Лукашэнкі это ніяк не ўплывае. Не, ну, ён Лукашэнкі не ведае. да лампочки, ёсць эта рада, нету, хто там змагаецца, как змагаецца. Главное, что есть агенты Лебедька, Тихановская и Франок, они выполняют волю КГБ, вось, куда, как правильно зрабіць. Поэтому ж Тихановская в Украину не приехала. Я и казаў, я и Северинцу казаў, который там с ума сойшоў, начал мне тут
заливать там сейчас Тихановская приедет, это, ну, спадар Павел, я не ведаю. Я ще тады сказал, что Тихановская в Украину не приедет. Ось. Ну, в принципе, оно так и отрымалось, и она сюда не приедет. Здесь может все дрянно скончиться для всех вот этих кгбистов. Тому як бы, ну і от робить эту псевдополітику, і там координационные рады, НАУ, НАБУ, МАГАМУ, Латушка там кричить. Латушка все життя працював на режим Лукашенка. Пока люди сидели в тюрмах за 2010 годы, 2006 годы, ну, коли вспоминать усё. Так, я чуў про Их гэта. катовали, били, пинали. Латушка отрымливал премии, Ён абяляў квартиры, рэжым. нагороды. А тут ему резко сердце заболело. У него на лбу написано, кто он есть. И таких людей по нашему войсковому часу, коли в Украине, ставить надо к стенке, ну и разбираться там уже по-іншому. Ну, ось. А Тихановская, ну, я, как так сказать, для нас президенты, как там кажут, там Тихановскую лично президентом, я, ну, не могу, как вот ее бы правильно назвать? Слышаў, Я прэзідэнт наш как бы не Эклер, сама, то, что, прэзідэнт да, то, Эклер, что такое вось. да, то, что я выкарыстаў там лебедька с вечоркам там побач, ну я в этом не сумняваюсь, то что да, яна жанчына, да, у яе наш маці, у яе двое дзяцей, я яе разумею, я няма палітычнага опыту, ну які у нее быў палітычны опыт, ну да, там так атрымалось, ну ты ж хотя бы скажи, что вось я вымушана была там подписать там паперыны, взять грошы у КГБ, я вымушана вось водить занос беларусов, распавядая им, что мы тут ездим, домаўляемся, там яшчэ штосьці, создаем видимость. Я больше тебе скажу, что выведывательные структуры, вядомые, не буду называть, подтвердживали спілкаванне Тихановскай с КГБ. И я упэўнен на миллиард адсоткаў. Вось. Просто не прыйшоў яшчэ час и не прыйшоў той, ну, как бы той день, калі уже гэта офіцыйна неяк скажуць. Потому что, ну, ты ж разумеешь, что никто не хоча, ни Литва шквариться не хоча, там, ни Польша шквариться не хоча. Зеленский малайчына, разумно поступил, нехрен здесь робить этой пудре КГБистской. Вось. То, что он там кому-то пообещал, ну, Зеленский никому не пообещал ничего. Просто это вось подхапили вот эти вот желтый белсат там и начали раздувать то, что-то. Не, ну я ж кто-то сюды ведаю, як полез. гэта адбывалася. Гэта вось тады Ось. была гадавіна Каліноўскага, тады прыехалі 3 прэзідэнты. 2 дакладна прыехалі, адзін ужо быў тут. Гэта Наўседа быў, гэта быў Наўроцкі з Польшы і гэта быў Зеленскі. Вось я іх бачыў усіх, я стаяў там каля могілак там. Ну, здымаў. Я вёў стрым, я здымаў фота, і што мяне здзівіла, што нават мяне ніхто не абшукваў. Я туды прыйшоў, вось з такой пушкай, зараз табе пакажу, каб ты бачыў. Вось з такім вось тэлевіком. Ніхто нават не глядзеў, што гэта. І вось шоў Зеленскі, вось, ну, вот так. Я стаяў, его просто вот фоткаў. Зеленскага, Наўроцкага, і ніхто не казаў: хлопец, падайдзі сюды, што ў цябе гэта такое, здымі аб'ектыў, пакажы, ці гэта працуе, можа гэта там пісталет, там, ці выбухоўка, ці там А штосьці Лукашенко бы іншае. ты так не сфоткал бы. Да я памятаю, был Дзень волі 2019 год, Кіевскі сквер. Калі так, апазіцыя памятаю. зрабіла, я туды прыйшоў, там стаяць вось гэтыя рамкі металадэтэктараў, я прахажу через іх, праз іх прахажу, ну, скідаю там свой заплечнік, там усё. Яны мяне абшукваюць, я адкрываю заплечнік, там яны глядзяць, што гэта ўсё там, штатыў, там, аб'ектыў, там. Толькі што вось мяне не распранулі да трусоў. А там не было нават міністра ніякага. Нават там кіраўнік исполкома туды не прыходзіў. Гэта вось апазіцыя для апазіцыі. А калі б туды Лукашенко прыйшоў? Ну, я не разумею, што б там было. Ну, вось як-то так. Тому як би, ну, ось, зрозуміло, що все вот это псевдоігри. Я, в принципі, з Зеноном Станіславовичем згодний. Я розумію, що там у Позняка свої, будемо так казати, розні, будемо так, як так сказати, клінія ті штості, що він там десь може помилитися, ті штості, но полову він каже слушно і зрозуміло. Тому тут за стільки часу і то санкції вводимо, то санкції не вводимо, то там Тихановська кричить одно, то другое, блитається в этих своїх політичних накерунках, не зрозуміти. Ось. Ну, для когось вона вже стала президентом, там хтось, ой, Дяніса, вона ж на білоруській мові розмовляє. Ну, малайчина навчилася за все своє життя, хоч на білоруській мові навчилася розмовляти. Коли ласка. Я просто хочу сказати, як жанчині і маті 2 дітей, я к ней нічого не маю. Это, ну, її життя. Но к її діяльності, к офісу, конечно же, у мене претензії є. Ось, претензії менавіта у тим, що вони ведуть вот эту псевдополітику, розворовують эти гроші, які там видаються. Ну, Лебедька же жопу рвать не будет, бегать просто так, там, по разным сеймам, и испанским каким-то, и по племенем
юмба-юмба і распавядаць там, о, глядзіце, беларусам памаглі. Вось. У беларусаў праблемы як былі, так і засталіся. Зразумела, дзеля чаго это робіцца. І сама цікава, што яны ж все паадмаўлялись праходзіць поліграф. Я, напрыклад, прайшоў поліграф. Чаму вы не хочаце прайсці? Вось зацвердзіць тое, што вы... Я разумею, што поліграф это не доказ, но вы можете хаця бы неяк косвенно зацвердзіць, што вы шчырыя людзі. Вы робіце сапраўды нацыянальную ідэю нейкую. Ну, вы вось вы ёсць, як ёсць. Но вы гэтага вельмі баіцеся. А раз вы этого вельмі баіцеся, вывод нам ёсць што скрываць. А раз вас ёсць што скрываць, ну, значыцца, выбачайце, спадарове. Ну, так справа не робіцца. Асабіста вось тыя, хто лічыць сябе палітычнымі лідарамі і хоча прадстаўляць беларусаў, яны в першую чергу павінны праходзіць поліграфічны Так, экспертызы. згодны з Чтобы табой. туда не попала кодла, всякие Мельниковые агентура, вот, ну, ты ж ведаешь, Так, так. вся вот эта ось. И потом, ой, ее убили. Да никто не убивал. Там в этом офисе у Латушки отсотков 90 кгбистов сидят. Кто-то спящий агент, кто-то уже проснувшийся агент. И это ведает польские спецслужбы и литвийские, и украинские. Ну, на жаль, как бы никто никого не хапае, потому что, ну, есть некие домовленности, хутчэй за ўсё. Ну, мы ж не на фронте тут, что там друг друга латашить. Но, ну, як бы, ну, у нас давера к ім нету. Ось з усімі з хлопцамі, якімі мы воюем, там дзесьці спілкуемся, нашим добровольчым движем, я адзінае, что хочу сказать, давера к офису Тихановской, к Латушкам, ко всем этим радам координационным, к этим кусям еще каким-то там ветеранам, які се там называют, ну, ось, непонятный лох, или как его там называют, я просто недавно про его там чул, ось, бегают там, что-то где-то рассказывают, приезжайте, повоюйте, поглядите, вы ж не хочете с людьми поразмаўляць. Чему Светлана Георгиевна могла бы выйти там на некие прямые эфиры, поотказывать пытанні белорусов, ну она ж не будзе на их отказывать, правильно? Правильно. Вечорка, ну, блядь, вечорки можно в интернете написать, слухай, чему так и так, дык он тебе ў чорный список закине одразу, потому что, ну, он не будет с тобой, скажет, ты кто такі, чтоб не задавать пытань. Ну, я думаю, что белорусы с тягом часу разберутся, кому можно доверять, кому нельга. Ну и трэба разуметь, что вяртанне на радзіму наша затянется на вельмі доўга. Ніхто ніякую Беларусь не вызволить. И вот этих облаках плавать, что там сейчас там нанесет Тихановский Сережа удар, или там еще хтосьці, ну это глупости. Лукашенко, як правило, так и будет править до конца своих дён. Никто его никуда не Ніхто не сдвинет, ведае, никто его никуда. калі будзе Никто гэта канец. никуда, да. Вось. Адзіны момант, які можно допустить, это коли вдруг Беларусь ввяжется в войну, только ввяжется не так, что там дозволить пройти коридорами, а, например, отправить свои войски на территорию Украины, и у нас будет зеленый свет, нанести, ну, отказку, а коли у нас будет шмат людей подрыхтаваных и узброенных, и мы белорусы, то под этот шумок мы маем право. Вот тады мы будем иметь полное право заходить на территорию Беларуси, как территорию Беларуси, на территорию своей родимой, ісці к сабе домов и вызволять, потому что лукашизм это диктатура и агрессия адносна наших суседзяў. Тады магчымасць нейкая будзе. Я разумею, что там русня ўмешаецца, будзе про кровяная мясорубка, но выбачайте, спадарство, свобода с неба не падает. Свобода это не с цветочками бегать по Менску. Свобода это не снимать обувь и становиться на лавочку. Свобода это не как Колесникова стоять сердечки и кричать: милиция это с нами. Это не свобода. Ой, свобода отстаивается со зброей в руках. Чему бояться погони? Потому что там рыцарь трымае меч у руках. Тому боятся погони всякие империалисты, всякие лукашисты, всякие там коммунисты и москали. И зараз тенденция такая, что коли у человека есть армия и у человека есть зброя, ён уже моцны. Если у беларусы побудовали сапраўды беларускую вызвольную армию, поверьте, Лукашенко уже шукаў бы нейкие моменты, як домаўляться или штосьці рабіць, бо ён разумее, что, бляха, сейчас прыйдзе 10 тысяч узброеных националистов, будет. А так, кого бояться? С Тихановской, об чем здесь можно домовиться? Это смешно просто. Латушку, так Латушка стучит там, он сразу: алло, Александру Григорьевичу передайте, я тут это, в координационную раду сейчас замучу, и все. Ну, эти люди ничего не могут зрабіць. И поуплывать они ни на что не поуплывают, як и политвязни. Всех выпустили, потому что домовилась Америка. И Тихановская тут, ну, ни при каких делах. Дякуючи там Дональду Трампу, там, Джону Кеуну, или як его, я не памятаю. Шону Коулу. Яны приехали, признали Лукашенку, они ж назвали, мы поспілкавались с лидером Беларуси Александром Лукашенко. Нам было приемно працаваць с его командой. Так они уже признали его, можно сказать, и с ним домовились. Так яны не толькі это сказали. Ты ведаеш, што калі вось пачалася гэтая мітусня, усе пачалі казаць, што яны там вызваляюць палітвязней на прамой сувязі з Дональдом Трампом. І тады Джон Коул напісаў, што вызваленне палітвязней гэта праца прэзідэнта США Дональда Трампа,
яго адміністрацыі і мая, і ніхто астатні да гэтага дачынення не мае. Ну і Лукашенко з таго боку. І ці Ну, падабаецца гэта гэта так. каму, не падабаецца гэта каму. Ну, Джону калі Полу падараваў 2 мяшкі бульбы і 7 кілаграмаў сала. Не бачыў? Каму? Кім Чен Ыну? Я бачыў, Не-не-не, калі ён Полу. быў у Паўночнай Карэі, там ён прывёз канфеткі нейкія, там яшчэ там штосьці, аўтамат прывёз. Ну, кажуць, Вот. што Я даже не ведаў, аўтамат што там такі. Беларусі зброю робіць. Вось. Ну, Ну. ён казаў, што это беларуская вытворчасць. Аўтамат. Перароблены аўтамат Калашнікова, там нейкі З сучасны. Калашнікова. Так, так, сучасны нейкі, але вось пачалі пісаць у навінах усіх, што гэта там аўтамат узроўня там пачатку 90. Ну, вось тое, што там зроблена, што гэта не сучасны. І таму, што, ну, Кім Чен Ын гэта ведае, што ён разбіраецца ў зброі, і ён так вось на гэта паглядзеў, а Кім Чен Ын яму падараваў урну, такую урну, вышытую з яго партрэтам. Калі я на гэта паглядзеў, то разумееш, вось у гэтую урну яго прах сыпець і развеяць над Дніпром. Вось так я сказаў. Ну, был эфір на Белсаце, нават запрасілі на Белсат, вось там разважалі на вось гэтыя падзеі. І я кажу, што у яго не будзе маўзалея. Там пра маўзалей пачалі казаць, што вось у Карэі ён бачыў. У яго не будзе маўзалея, таму што будзе шмат вандалізму. Таму яго спаляць і прах развеяць над Дніпром вось у гэтай урне. Ну, Тока вось калі гэта будзе, мы не ведаем. Таму я і кажу, што дыктатура Лукашэнкіна добра стаіць і пашатаць яго. Там я просто не разумею тых беларусаў, якія думаюць, што, напрыклад, той жа офіс там ці хтосьці сламае рэжым Лукашенко. Я вось не магу зразумець, как это магчыма. Ну, это немагчыма практычна. Я не абараняю Лукашенко там штосьці. Ну, я кажу, как бы, ну, это реально сапраўды, што Беларусь можна толькі вярнуць вайсковым метадам. Іншых метадаў няма. Ну, таму што і Рашка мешаецца. А яшчэ круто будзе, калі украінцы змогуць перамагчы Кремль і аслабіць Рашку до такой ступені, што, ну, якобы ўжо там Лукашэнкінай апоры ніякай не будзе. Вось тады яшчэ ёсць нейкая магчымасць. Ну, опять же, это упирается все в войну. Война вельмі шмат вырашае. Если Рашка проиграет, это, ну, на палітычным поле шмат чаго зменіцца. Ну, вось. І крычаць там седзі ў Польшчы, это не наша вайна, таму, на жаль, тыя людзі памыляюцца. Якраз таки яна наша. Так, Вось. трэба гісторыю Это якраз вучыць. такі- Калі мы пабачым, што было там руска-японская вайна ў пачатку 20-го стагоддзя, ці першая сусветная вайна, калі там шлі у пачатку з патрыятызмам, там 14-й год, там 15-й, мы там пераможам, за братоў нашых сербаў пойдзем. А потым, калі вось пачалі немцы наступаць, калі бежанцы вось гэтыя пашлі на ўсход, пачаліся браджэнні. Ну, таксама, што кадравыя афіцэры вельмі шмат загінула, пачалі набіраць з народа, а там рэвалюцыйны настрой, там вельмі шмат сацыялістаў было, і гэта пайшло агітацыя ў вайсках, і ты ведаеш, чым гэта ўсё скончылася. Так, таму вось, як бы, ну, ўжо хай беларусы вырашаюць, як нам далей рухацца, як нам там далей жыць, все-таки неяк прывыкаць к эміграцыі, будаваць нейкія там дыаспоры, ўжо атаптывацца ў іншых краінах, ці все-таки штосьці прадпрынимаць. Но адразу кажу, што без ахвяра, ну, трэба ж, каб свабоду атрымаць, трэба чымсьці ахвяраваць, так нічога не атрымаецца. Таму, ну, далучаюцца хай да нас беларускі добравольчы корпус, Так. прыходзіць, будзем вучыцца, будзем ваяваць, Ну, вось. прыйдзе той час, калі штосьці как-то зойдзем. Ужо больш гадзіны мы размаўляем, таму ж вось на Так. гэтай добрай ноце патрэбна закончыць усё, і таму вось жыве Беларусь і слава Украіне. Жыве, героям слава.